амаль донес. Так. Усё. Ой, прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Цікава даведацца, што гэта? Пасылка ад маёй бабулі, якая заўсёды ведае, чаго не хапае вядомаму ласуну. Так, за што мы ёй вельмі удзячныя. Эй, жывотик, свята набліжаецца. Зараз. Так. Ой. Ось так, ось. Ай-яй-яй-яй. Ажно слінки цякуть. І не здарма. Бо тут столькі цукерочок. Ну, усё. Здаецца, маё цярпенне лопаецца. Ой! Ой, якія салодзенькія. Ой, дзякуй табе, бабулечка. Здаецца, наеўся. І здаецца, расправіўся з усімі цукерачкамі. І што такога? Сам атрымаў, сам і з'еў. Маю поўнае права. А каб ніякіх там пытанняў не было, зараз хутенька ад пустой пасылачцы пазбаўлюся. Абгортачкі! А ну, все сюды. Топочка! Кто это? Буслик! Ай-яй-яй-яй-яй! Няўжо раней часу прыйшоў? Топочка! Ой, ты тут! Тут я, Буслик. А чаго ты маўчыш, калі тут? Ой, прывітанне ўсім! Ой, табе салют! Задумаўся трохі. Стаміўся. Яшчэ чаго? Я поўны сіл і энергіі. Тады прапаную размяцца і пагуляць у якую-небудзь гульню. Можна! А у якую? Можа, у хованкі. З задавальненнем. Даўно не гулялі. Дамовіліся. Вось толькі хто прыдумаў, той і водзіць. А я і не супраць. 1, 2, 3, 4, 5. Топу я іду шукаць. Так, где ж ён можа быць? Там няма. І тут няма. Ой, а калі за камодай? І там няма, нідзе няма. Нічога, Топочка, хутка я рассакрэчу твою хованку. Ой, і тут няма. Ой, затое тут ёсць штосьці не менш цікавае. Топочка, хутчэй сюды. Ой, Буслик, ты чаго? паглядзі, што я знайшоў. Подумаешь, пустая посылка. А вось і не. Что не? Не пустая, а з цукеркамі. Ой. Ой, не может быть. Яшчэ як можа, глядзі. Покажи. Калі ласка. А я пра што? Ты часам не ведаеш, чия гэта пасылка? Не ведаю. І я таксама. Няўжо нічия? Выходзіць. А калі так, значыць, можна падзяліць цукерачкі пароўна і пачаставацца. Адна табе, другая мне. Дякую, Буслик, але не трэба. Як гэта не трэба? Вось так, ты знайшоў, ты і ласуйся. Але ж мы сябры, а сябры ўсё павінны дзяліць пароўну. Хіба не так? Добрый усім вечер. Привітанне, Феечка. Салют. Дороженькие мои, рассказывайте, як у вас справы. Ой, Феечка, не поверите, Топа адмаўляецца частавацца цукеркамі. Цукеркамі? Не можа быць. Гэта на Топу зусім не падобна. А можа, наш Топа захварэў? Ды не,
Дзіўна. Федька, а вы часом не ведаеце, чия гэта пасылка? Не, упершыню бачу. Значит, докладно ничья. И мы можем некалькі цукерок, что сховаліся на дне, подзяліць пароўну. А Топа не згаджаецца. Я не разумею, чаму ён так сабе паводзіць. Сказал, не буду, значит, не буду. А вось мне становіцца ўсё зразумела. Топа шакаладу пераеў. Так, Топачка? Что там? Не іначай рэшткі шакаладу. А разам з рэшткамі знайшоўся і гаспадар пасылкі. Ты гэта твоя пасылка? А чаму ж адразу не прызнаўся? Соромно стало, бо ты, Буслик, и некалькі цукерок хотел поделить поровну. Да. А я один съел амаль усю посылку. І ні з кім не падзяліўся. Ага. Эх, Топа, ну што з табой рабіць? А вы пробачьте мне, коли ласка, бо я нават не зауважу, як так атрымалася. Просто нехта вельмі любіць салодкае. Это так. Постараюсь, каб болей такое не паўтаралася. Ну што, Буслік, прабачым Топу на гэты раз. А як інакш, ён жа наш сябар. Да таго ж сам ласун зразумеў сваю памылку. Дякуй! Ну а зараз, калі мы ва ўсім разабраліся, давайте глядзець мультфільм. Гледачы зачакаліся. Давайте. Дякую вам, Федька, за такі цікавы мультфільм. Няма за што. Ну а зараз час развітвацца з гледачамі і рыхтавацца да адпачынку. Памятаем, чистим зубки. Мыем тварыкі. І бяжым у ложачкі. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрай ночы, сябры. І чароўных усім сноў. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в кут далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.